А пачну я з падзеяў сугучных, сённяшнім таксама з падзей памяці. У гонар лідара рок-гурта «Нейрадюбель» Александра Кулінковіча, які пайшоў з жыцця 4 жніўня, ягоныя сябры-музыкі на гэтым тыдні сабраліся ў сталічным прайм-холе і заспявалі песні Александра. Атмасфера і словы памяці ў матэрыяле Александры Дорскай. На гэтай сцэне Александр Кулінковіч хацеў налета адзначыць 30-годдзе «Нейрадюбеля». Цяпер гурт сабраў прайм-хол у памяць пра свайго лідара. «Гузік», «Ахотнік і сайгак», «Резінавы дом» – амаль 40 хітоў розных часоў гучалі ў выкананні рок-музыкаў, з якімі сябраваў Кулінковіч. Канцэрты «Нейрадюбель» заўжды былі вельмі цёплыя. Александр Кулінковіч купаўся ў любові публікі, якая літаральна насіла яго на руках. Таму і цяпер ягоныя хіты спявала поўная неабыякавая зала. Яго панк-паэзія, яго стаўленне да жыцця, яно сапраўднае, трушнае. Ён заўсёды імкнуўся быць усё ж такі, як вы кажаце, зоркай, так? Імкнуўся, каб яго успрымалі ўсе. Увогуле на такім, можна сказаць, дзяржаўным узроўні. Калі рок-каранацыя была, і Мулявін яму карону даў, гэта таксама нейкі такі рэзананс вялікі быў. Сапраўдны панк з уразліваю душой Кулінковіч цяжка перажываў перыяд, калі «Нейрадюбель» быў пад забаронаю. Балюча адрэагаваў і на крытыку пасля таго, як адмовіўся ўзяць удзел у сёлетнім канцэрце на Дзень волі. Саша был вдвойне ранее. Он у нас по жизни такой. Он интеллигент. Хоть и панк, но он интеллигент. Последние несколько лет мы с ним чаще общались, чем раньше. И мне казалось, что он испытывает одиночество, испытывает недостаток тепла. Як не бывае кіно без Цоя, гэтак і «Нейрадюбель» наўрад ці магчымы без Александра Кулінковіча. І ўсё, што застаецца, ад душы слэміцца і спяваць на развітанне. Александра Дорская, Белсад. Наш Грунвальд, рок за баброў, Белая вежа. У Беларусі ёсць ужо фестывалі, надзейна прывязаныя да гарадоў. У Магілёве прайшоў міжнародны фэст анімацыі «Анімаёўка», а скончыўся 28 кастрычніка ў Сусветны дзень мульціка. Вольга Васильева. «Анімаёўка» сабрала мультфільмы з 47 краінаў свету. Упершыню заяўкі на конкурс падалі прадстаўнікі Албаніі, Сербіі ды Коста-Рыкі. По парадоксу стало менее таких мультфильмов-комедий, бо яны стали, на мой погляд, больше сур'ёзнымі, з такими праблематычнымі. Зараз нават маладыя людзі робяць фільмы пра старых. Сур'ёзныя тэмы панавалі не толькі ў асноўным, але і ў конкурсе дзіцячай анімацыі. Фильмы разные, и видно, что есть рост, и есть вот у Могилевской студии «Карандаш» неплохие работы. Украинские студии присылают очень такие интересные работы. На сваім майстар-класе Тацяна Кубліцкая вучыла дзяцей маляваць галоўнага персонажа. Ад таго, які будзе персонаж, залежыць, ці атрымаецца цікавы мультик. Персонажи в мультиках делают какие-нибудь хорошие поступки. Иногда происходят всякие чудеса, и некоторые люди помогают всяким животным. Там очень хорошая рисовка и сюжет фантастический, и поэтому он мне нравится. Гран-пры конкурсу атрымаў рэжысёр з Італіі Мішель Бернардзі за фільм «Меркурый». Ольга Васильева, Магілёў. А як вы думаеце, спадарства, што робяць 6 сябровак з Нью-Йорку, калі сустракаюцца? Вядома ж, абмяркоўваюць усё на свеце. Гомельскі абласны драм-тэатр прадставіў камедыю «Мужчынам уваход забаронены» на падставе п'есы «Прыгожыя целы» амерыканскай журналісткі і драматурга Лоры Шейн Кеннінгем. У новым спектаклі можна не беспадстаўна ўбачыць паралелі з вядомым серыялам «Секс у вялікім горадзе». Адрозненне хіба што ў тым, што сябровак тут не 4, а 6. У астатнім яны, як і гераіні серыялу, абмяркоўваюць каханне і здраду, зайздрасці мары пра дзяцей, шчырае альбо не вельмі, сяброўства, ды іншыя прымхі і забабоны жанчын з Мангеттану. Я боюсь, что жительниц мегаполиса или даже просто любого города большого, да, такого же, как Гомель, да, такого, как Петербург, такого, как Москва, Нью-Йорк, Париж, не имеет значения. Я боюсь, что их волнуют одни и те же проблемы. Ничем они не отличаются. Они просто женщины. Спробы гомельскага тэатру раскрыць праблемы жанчын, у якія мужчынам уваход забаронены, выйшлі далёка за межы камедыі. Але за жартамі і сотняй узнятых тэмаў не ўсе гледачы здолелі адшукаць тыя, што блізкія ім. Таму ўражанні ад убачанага падзяліліся. Скажу честно, тема не моя. Вот это самое большое разочарование. Но что касается актерских работ, их оценили очень высоко коллеги, поскольку мы общались в кулуарах. И, конечно, у этого спектакля есть свой зритель, и
этот зритель счастлив. И этот спектакль замечательный. Девчонки умнички, нам очень понравилось. Молодцы, спасибо. Скласці ўласнае меркаванне пра спектакль можна будзе на найбліжэйшых паказах, якія адбудуцца 17 і 25 лістапада. Олег Рудавусаў, Белсат. Стары замак у горадні, адзін з найбольш каштоўных помнікаў у Беларусі, дзе больш за 7 стагоддзяў месцілася рэзідэнцыя ўладароў Вялікага княства Літоўскага ды Рэчы Паспалітай. Сёння не сціхаюць спрэчкі наконт адбудавання замку. Гісторыкі маюць сумневы што да канцэпцыі архітэктара Уладзіміра Бачкова. На сустрэчы ў горадні агучыў іх апанент праекту Бачкова, навуковец Мікола Волкаў. Ён проста гісторык і у даволі папулярнай форме даводзіць да нас, што насамрэч тое, што адбываецца на старым замку, гэта ўсё ж такі памылковы варыянт. Бачков мае прыгожы замак. Ён яго прэзентаваў гарадзенцам, беларусам, всяму свету. І многім яна падабаецца, эта візія. І замак, напэўна, калі ён добры архітэктар, я не магу это ацаняць, калі ён пабудуем, будзе прыгожы. Але праблема в чым, што ён не адпавядае гістарычным рэаліям. Сутнасць пытання ў назве дыскусіі, якая прайшла ў гарадзенскім цэнтры гарадскога жыцця. Фенікс на днём нам захоўваць ці перабудоўваць стары замак. Спасылаючыся на гістарычныя крыніцы часоў Баторыя, Волкаў лічыць зацверджаны праект Бачкова фантасмагорыяй, а дабудову і ліквідацыю пэўных элементаў неабгрунтаванай. І хоць на сустрэчы было нямала неабыякавых гарадзенцаў, але другі бок ад удзелу ў гутарцы ў чарговы раз адмовіўся. Ці прыслухаюцца рэстаўратары да парадаў апанентаў і спецыялістаў-гісторыкаў, пакуль невядома. Тым часам выклік і непадпарадкаванне як асноўныя прынцыпы жыцця і творчасці Руслана Вашкевіча. 4-гадзінную лекцыю пад гэтай жа назвай мастак прачытаў у Віцебску разам са сваім арт-ідэолагам Алінай Саўчанкай. Як сфармаваць мастацкае выказванне пры адсутнасці сацыяльнага голаду на мастацтва? Застацца жывым, калі галоўным выклікам часу ёсць адсутнасць выкліку. Конфликт, напряжение, вызов и сопротивление являются вот этой отрезвляющей и наводящей резкость практикой. Сустрэча Віцебску не сталася першаю, але мела даволі практычны характар. Горад мае старую мастацкую традыцыю, і ў яе святле маладым аўтарам яшчэ цяжэй не згубіцца ды стварыць нешта сапраўды новае і адпаведнае патрабаванням часу. У пошуках новых выклікаў мастакам мае дапамагчы беларуская рэчаіснасць. Витебск обладает такой своей исторической магией и какой-то аурой. Художники, мне кажется, они находятся в плену. Это их как-то паралізует і абавязывает. Выступоўцы азначылі, што менавіта нашае сацыяльна-эканамічнае становішча яшчэ дазваляе ствараць і прыцягваць публіку. Чаго, для прыкладу, ужо няма ў Заходняй Еўропе, дзе ситуация в краінах больш стабильная. Здесь у нас работать гораздо интереснее, и мы бы не променяли наш потенциал на такую вседозволенность европейскую. Безумоўна, кожны мастак знаходзіць для сябе свае ўласныя выклікі, але парадамі чалавека з такім багатым досведам варта скарыстацца. Виктор Старовойтов, Белсат.